Пра якія праблемы кажа Лукашенко, каму ён абяцае разборкі, а таксама што вядома пра затрыманне загадкавага беларуса за мяжой. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко рыхтуецца да бяды, агучвае праблемы і абяцае жестачайшыя разборкі. Сёння ён прыехаў на Буслясноўскі палігон, што пад Баранавічамі. Там Лукашенку сустракала цэлая дэлегацыя. Прэм'ер Галоўчынка, дзяржсакратар Рады бяспекі Вальфовіч, брэсцкі губернатар Пархомчык і міністр абароны Хрэнін. Галоўная тэма гэтай тусоўкі – выкарыстанне і супрацьдзеянне беспілотнікам. Што без беспилотников БПЛА нет войны. Уже начинают беспилотниками вот этими маленькими и прочими ударными гоняться за солдатом. Уже посчитали, солдат в 5 раз дороже, чем беспилотник. То есть, если ты поражаешь одного солдата беспилотником, это очень-очень выгодно. Спачатку Лукашенку паказалі выстаўку рознага роду дронаў, а затым іх выкарыстанне. Тут, праўда, не абышлося без прыколаў. Лукашенко запатрабаваў, каб вучэнні з дронамі былі максімальна набліжанымі да баявых умоў. Цытата. «Усё павінна быць натуральным чынам, як у баі, і ніякай паказухі быць не павінна. Мне гэтага не патрэбна». Тым часам амаль баявыя вучэнні без паказухі, якія дэманстравалі Лукашенку, выглядалі вось так. Происходит сброс. Второй пошел. Пасля ён арганізаваў нараду проста ў намёце. Там Лукашенко заявіў, што трэба рыхтавацца да вайны. Нам надо готовиться к войне. И дай Бог, чтобы этой войны не было. Как бы ни была острая обстановка вокруг Беларуси, мы пока не наблюдаем тенденций к развязыванию против нас войны. Но, видя, как разворачиваются события на фронте в соседнем государстве и изучая войны, которые случились последние годы в мире, мы, я уже часто говорю, реформировали 4 свою армию, а это, наверное, уже 5-й раз подходим к модернизации собственных вооруженных сил. Затым Лукашенко зладзіў разборкі. Напрыклад, ён сам прызнаў, што ў яго вайскоўцаў, мякка кажучы, праблемы з фізічнай формай. Мы уже это заметили. Физически были готовы ребята, а у нас с этим оказались проблемы. Пусть небольшие, но оказались. Поэтому физподготовка должна, как и огневая подготовка, быть на первом месте. Как огневая, тактическая и так далее, и изучение современных видов оружия. А то у нас солдат вроде и специалист неплохой, но ему 4 килограмма или там 3,5 автомат на шею повесь, он 3 километра не пройдет пешком. Не то, что не пробежит там марш-бросок, как мы бегали по 10 километров, а может быть за сутки и больше придется ходить или бегать. Акрамя таго, Лукашенко паабяцаў вялікую праверку ўсіх сваіх сілавікоў, як вайскоўцаў, так і спецслужбістаў. Яна пройдзе зімою, што лагічна, бо Лукашенко хоча падысці да выбараў цалкам падрыхтаваным да любых непрыемных сюрпрызаў. То есть армию надо встряхнуть и привести ее в идеальное состояние. Пока у нас есть это единство в обществе и есть дисциплина. Отвечая на этот вопрос, сделали или нет, скажу еще нет. И вот закончим мы здесь разборки в сельском хозяйстве по уборке, другим вопросам, наступит зимний период, проверка будет жесточайшая по всем направлениям. Наших военных в целом, не только армии, но и МВД, и Комитета госбезопасности, каждому нарезаны задачи, все знают, надо выполнять. Акрамя таго, ён асабіста анансаваў стварэнне яшчэ аднаго вайсковага падраздзялення з тых, хто ўжо мае вопыт службы ў войску. Мы решили создать еще одно подразделение из тех умных, толковых, сильных людей, но уже взрослых, на контрактной основе, которые прошли когда-то службу в армии. Але і гэта не ўсё. На той жа нарадзе Лукашенко заявіў, што паляўнічыя і рыбаловы мусяць быць гатовыя абараняць Беларусь. Прынамсі, першых Лукашенко бачыць у якасці снайпераў, прычым такім чынам ён плануе сэканоміць кучу грошай. Они тоже, охотников у нас много, они должны иметь свое подразделение со своим, тем не менее, как они сказали, оружием. Где мы подготовим лучших снайперов, чем у них? Поэтому и это надо использовать, по-хозяйски отнестись, а не рассчитывать, как в советские времена, деньги дадут, мы военный городок построим, наберем туда
тучу людей, будем их учить, как обычно в армии мы делаем, а потом они научатся воевать. Это, ребята, мы так экономику положим. У нас нищий народ будет ходить. Мы не можем огромные деньги такие вкладывать в такую систему подготовки. Акрамя таго, вайсковы варушняк адбываецца ў Мазыры. Там падраздзяленне зенітнай ракетнай брыгады ўзяло пад ахову мясцовы нафтапераапрацоўчы завод. Па інфармацыі праекта «Беларускі гаюн» за апошні тыдзень у Мазыр перакінулі як мінімум 2 машыны зенітна-ракетнага комплексу «Тор». Іх задача ў прыкрыцці завода ад сродкаў паветранага нападу, то бок у першую чаргу абарона прадпрыемства ад беспілотнікаў. Пытанне, праўда, ад чыіх менавіта беспілотнікаў, бо апошнім часам расійскія дроны залятаюць у Беларусь нашмат часцей, чым украінскія. Незвычайнае патрыятычнае выхаванне. Уніформу і аксесуары нямецкіх вайскоўцаў часоў Другой сусветнай вайны хоча купіць сярэдняя школа нумар 9 у Слонеме. Агулам школе патрэбна 69 адзінак уніформы, а таксама камплект формы афіцэра. Усе прадметы павінны быць выраблены па ўзорах 1919-45 гадоў. На закупку плануюць выдаткаваць да 15 000 рублёў. Але для чаго беларускай правінцыйнай школе раптам спатрэбілася нацысцкая форма, ніхто не ведае. Магчыма, яе будуць выкарыстоўваць для рэканструкцыі альбо для экспазіцыі школьнага музея. Але складальнікам тэхзадання на закупку пазначаны школьны кіраўнік па ваенна-патрыятычнаму выхаванню. Ён жа кіраўнік па гэтаму кірунку ва ўсім раёне. Ці дапамогуць відэакамеры на выбарчых участках правесці адкрытае і справядлівае галасаванне? Кіраўнік беларускага цэнтрвыбаркама Ігор Карпенка лічыць, што не. На думку чыноўніка, камеры толькі нашкодзяць, прычым аргументы ў Карпенкі наступныя. Па-першае, ён мяркуе, што трансляцыя з участку нічога не вырашае. Па-другое, ён банальна баіцца, што камеры ўзламаюць хакеры. Толькі незразумела, што такога страшнага гэтыя хакеры змогуць там убачыць. Ну і па-трэцяе, Карпенка перажывае, што калі паставіць відэакамеры, людзі паглядзяць трансляцыю і пачнуць закідваць ЦВК скаргамі. У выніку выбары пройдуць традыцыйна, пад пільным вокам бюджэтнікаў з камісій і сілавікоў. У міліцыю выклікалі нябожчыка. Дзікаватая гісторыя адбылася ў Пухавіцкім раёне. У садсетках мясцовая жыхарка расказала, што яе сын атрымаў позву з міліцыі, у якой яму загадалі тэрмінова прыехаць да следчага, бо мужчына праходзіць сведкам па крымінальнай справе. Вось толькі ёсць адзін нюанс. Мужчына памёр больш за дзясятак гадоў таму, яшчэ ў 2013 годзе, і цяпер яго маці задаецца пытаннем, а ці ўсё ў парадку ў мясцовых унутраных органах. Прапагандыст Юрый Васкрасенскі ў інтэрв'ю парталу «Зеркала» выказаўся пра тое, чаго хоча Лукашенка ў абмен на вызваленне палітвязняў. Транслюе ён пазіцыю уладаў, ці толькі спрабуе яе ўгадаць, дакладна невядома. Але ажно некалькі разоў Васкрасенскі намякаў ці наўпрост казаў, што беларускі рэжым хоча размаўляць з палітычнымі лідарамі захаду. Але пакуль жа гэтае жаданне Лукашэнкі далёкае ад таго, каб спраўдзіцца. Нягледзячы на кропкавыя памілаванні, заходнія лідары падкрэсліваюць, што лічаць ягоны рэжым рэпрэсіўным, а выборы 2020 года сфальсіфікаванымі. Мутныя прыгоды беларуса за мяжой. У афрыканскім чадзе затрымалі групу замежнікаў, 3 расіян і 1 беларуса. Гэтую групу узначальваў Максім Шугалей, былы расійскі дэпутат, якога называюць то палітыкам, то сацыёлагам, і якога ўжо затрымлівалі ў іншай афрыканскай краіне. У 19 годзе яго арыштавалі ў Лівіі па падазрэнні ва ўмяшанні ў мясцовыя выбары. Шугалей таксама меў цесныя сувязі з Прыгожыным і яго вагнераўцамі. Што канкрэтна рабіў гэты персанаж у чадзе, невядома. Па афіцыйнай версіі ён паехаў на урачыстае адкрыццё рускага дому ў афрыканскай сталіцы. Але ж паралелі з Лівіяй напрошваюцца, бо ў чадзе проста зараз таксама рыхтуюцца да выбараў. Яны пройдуць у снежні. Цікава, што разам з Шугалеем быў затрыманы і беларус па прозвішчы Денісевіч. Пра яго дакладнай інфармацыі няма, але ёсць цікавы факт. Прозвішча Денісевіч у кантэксце беларуска-афрыканскіх сувязяў сустракаецца, напрыклад, у навінах пра набліжанага да Аляксандра Лукашэнкі бізнесмена Аляксандра Зігмана, які лічыцца ключавой фігурай у адносінах Беларусі і Зімбабве. А жонку Зігмана завуць Лізавета Денісевіч. Так што, магчыма, затрыманы беларус звязаны не толькі з пуцінскім рашалам, а яшчэ і з лукашэнкаўскім таксама. Дарэчы, яшчэ крыху пра Беларусь і Зімбабве.
Тут сюрпрыз гэтым двум сябрам нечакана зрабіла Літва. Летась у Клайпедзе затрымалі 17 пажарных машын, якія збіраліся даставіць у Зімбабве. Прычына банальная. Машыны купілі ў Беларусі, але кампанія, якая іх вырабіла, знаходзіцца пад санкцыямі Еўрасаюза. Каб вырашыць пытанне, у Літву нават прыязджаў генпракурор Зімбабве, але ж гэта нічым не дапамагло. А цяпер свой ход зрабіла генпракурорка Літвы. Яна паведаміла, што папярэдняе расследаванне яшчэ ідзе, але магчыма, што пажарныя машыны будуць канфіскаваныя і пасля іх перададуць Украіне. Беларусы працягваюць паказваць свае страшныя фота пасля беларускай турмы. Цяпер свой здымак у першыя дні на волі выклаў блогер Сергей Пятрухін. Злева ён да свайго затрымання, а справа праз паўгады СІЗА і 2 гады калоніі. За гэты час, праведзены за кратамі, блогер схуднеў на 27 кілаграмаў. У Гомелі няма чым дыхаць. Там зноў моцная смуга і пах дыму ў паветры. Прычына ў лясных пажарах як на тэрыторыі Гомельшчыны, так і ў памежных рэгіёнах Украіны. У выніку ў паветры назіраецца значная канцэнтрацыя мікрачасцін сажы, мінеральных соляў і злучэння цяжкіх металаў. Іх небяспека заключаецца ў тым, што яны пранікаюць у лёгкія і аказваюць негатыўнае ўздзеянне на жыццёва важныя ўнутраныя органы чалавека. Так што медыкі раяць па магчымасці заставацца дома, а калі выхад на вуліцу непазбежны, то карыстацца маскай. Як заўважыла Еўрарадыё, чыноўнікі схавалі даныя пра якасць паветра ў Гомелі і Жлобіне. Белгідрамет звычайна публікуе такія звесткі, аднак у апошняй справаздачы гэтых гарадоў чамусьці няма. Даныя па ім публікавалі заўсёды, але сёння без тлумачэння прычын вырашылі гэтага не рабіць. Хапун адбыўся ў Глыбокім. Губазік затрымаў як мінімум 3 чалавек. Па інфармацыі сілавікоў, усе яны ўдзельнічалі ў паслявыбарчых акцыях пратэсту. Вядома, што сярод затрыманых адміністратар старонкі падслухана Глыбокая, а таксама жанчына, якая ў 20-м годзе раздавала кветкі на сустрэчы са Святланай Ціханаўскай. Што пагражае затрыманым, сілавікі пакуль не агучваюць. Візіт у парикмахерскую скончыўся істэрыкай і судом. Незвычайную гісторыю заўважыў партал «Зеркала». Магілёўская пенсіянерка схадзіла ў мясцовы салон прыгажосці на крэатыўную стрыжку. Вынік яе не задаволіў настолькі, што ў жанчыны здарылася істэрыка проста ў салоне, а пасля прыйшлося піць таблеткі ад сэрца і супакаяльныя сродкі. На наступны дзень жанчына вярнулася на разборкі. Яна напісала прэтэнзію ў кнігу скаргаў і запатрабавала назад грошы за стрыжку, плюс 800 рублёў зверху за амаральныя пакуты. Парикмахеры плаціць адмовіліся, і ў выніку справа скончылася судом. Азнаёміўшыся з фотаздымкамі, суд стаў на бок кліенткі, але ж суму кампенсацыі занізіў. Пенсіянерка атрымала ўсяго 100 рублёў за пакуты, плюс 6 рублёў ёй вярнулі непасрэдна за няўдалую стрыжку. Назад у СССР. Вучняў беларускіх каледжаў і універсітэтаў вывозяць у палі збіраць ураджай. Займаюцца гэтым звычайна па 10 дзён замест вучобы. Аплата ў раёне 200 рублёў. У калгасах і саўгасах задаволеныя і нават называюць лічбы, колькі ураджаю збірае один студэнт. И сейчас выработка на моркови. По 300 килограмм ребенок делает, ложит в контейнер стандартной моркови. Потому они оказывают очень большую помощь в уборке урожая. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.